На экспозиции выявы польских будынкаў і іх проектаў перыяды 1918-1939 годов, выкананыя польскімі архітэктарамі і мадэрністамі. На здымках вакзалы, раёны для дзяржаўных службоўцаў, школы і будынкі, якія захаваліся і цяпер прадстаўляюць памятную каштоўнасць. Главная цель этих мероприятий для меня – это доказать, что это совместное наследие, что границы между народами – это линии только на политических картах. Польское не означает не белорусское, белорусское не означает не польское. Першапачаткова выстава рыхтавалася для польскіх наведвальнікаў, але потым яна пашырылася і наведала Брэст і Мінск, паказваючы польскую архітэктуру міжваеннага перыяду ўжо на тэрыторыі Беларусі – у Брэсце, Гродно, Кобрыне, Барановичах и Новогрудку. То, что мы показываем здесь, оно немножко другое, потому что мы решили дополнить картину этой выставки примерами, и то очень значительными примерами с этих земель, с Брестской области, с Гродненской области. Это не означает, что это только польская архитектура. Это объект культуры, совместной культуры, ни одного народа. Сама экспозиция труды доктора тэхнічных навук у галіне архітэктуры і урбаністыкі Міхаіла Пчулковскага з Акадэміі мастацтваў у Гданьску. Вывучэннем гэтага складанага перыяду ён займаецца немало часу. У Брэсцкім тэхнічным універсітэце аўтар розных праектаў прачытаў лекцыю выкладчыкам і студэнтам. Для белорусов это архитектура, это символ, ну как сказать, чужой власти. Как это показать нейтрально? Я не знаю, сделал ли это правильно, но просто нужно прийти и обсудить. І сёння ў сучасным Брэсце функцыянуюць польскія будынкі міжваеннага перыяду. Убачыць іх да і пасля можна на выставе до 18 снежня. Тетяна Гнатавец, Евгения Мороз, Роман Филюсиш, телерадиокомпания «Брест».